Вітаем, шановнае гаспадарства. Сёння 9 траўня, субота ўжо. Вы глядзіце раніцу з Белсатам у студыі Кацярына Раецкая і Дзяніс Дудзінскі. Наперадзе амаль 2 гадзіны абмеркавання палітычных, сацыяльных і абавязкова культурніцкіх падзеяў гэтага тыдня. І ведаеце, што сёння мы абавязкова пагаворым пра то, як беларусы захоўваюць памяць пра сваіх герояў. Завітаем на кінапаказ разам з Кацярынай Андрэевай. Пазаўчора яна пабачыла фільм Мары Тамковіч, зняты паводле ейнай гісторыі. І абавязкова абмяркуем, самі разумееце, вайсковы парад на 9 траўня. Разам з экспертам мы паразважаем, навошта дыктатарам тыя парады, і нам яны навошта і ці патрэбны. А вы, калі ласачка, пішыце адказ на пытанне, што для вас 9 траўня, ці яно патрэбнае, ці вы неяк будзеце абмяркоўваць гэта, ці вы адчуваеце нешта, усё пішыце, што хочаце ў каментарах пад гэтай трансляцыяй. Але ж спачатку прапануем пагаварыць пра вёскі. Напрыклад, ось такое пытанне. Хочаце лецішча за одну базовую? Одна базовая у вас лецішча. Дзяржава мае ажно 49 тысячаў пустых дамоў, якія яна гатовая прадаць вам за гэты кошт пад будучую, напрыклад, перапрацоўку. Усё гэта закінутыя хаты ў сельскай мясцовасці. Але варта ведаць, што галоўныя умовы такой угоды пакупнік мусіць цягам года або адрамантаваць дом, або знесці яго. Давайте поглядим. Вот и пришло время показать вам, какой домик за одну базовую величину мы приобрели с мужем. Ужо больш за 5 гадоў беларусы маюць магчымасць набыць дом за одну базовую велічыню. Цяпер яна эквівалентная 45 беларускім рублям. Адпаведны указ Александр Лукашенко падпісаў яшчэ ў 2021. Такім чынам планавалі скараціць колькасць пустых дамоў у вёсцы. Гаворка, вядома ж, не пра любы дом, а менавіта пра пусты закінуты дом у сельскай мясцовасці або ў гарадах раённага падпарадкавання. Зазвычай стан такой маёмасці глыбока незадавальняльны. Естественно, все заросшее, но дом, я скажу, что он еще с большего крепкий. В принципе, с минимальными вложениями ты можешь спокойно сделать жилой домик. Знайсці пералік дамоў за одну базовую можна на сайце адзінага рэестру маёмасці. На гэты момант там 49 тысяч прапановаў. Перад тым, як унесці маёмасць у гэты спіс, мясцовыя ўлады спрабуюць прадаць яе за рынкавы кошт. Пасля на 80% ніжэйшай за рынкавы. І толькі пасля гэтага яна выстаўляецца за одну базовую велічыню. Важна, толькі пры адсутнасці іншых пакупнікоў вы атрымаеце дом за одну базовую. У супрацьлеглым выпадку паміж вамі правядуць аукцыён. Ребята, давайте будем трезво оценивать ситуацию. За все нужно платить. Оформление документов тоже стоит денег. Никто не обещает вам сделать все бесплатно. В голове я держала, если в 2000 вложусь вместе с аукционом, то значит мое. В итоге мои партнеры по аукциону остановились вот в одном шаге до этой цифры. То есть я понимала, что следующий ход будет уже выше 800, и я дальше не пойду. Но внезапно никто не поднял номерки, и, собственно говоря, таким образом этот дом стал моим. Пра тое, што закінутыя хаты на Меншчыне найчасцей проста зносяцца, чымся прадаюцца за одну базовую, у эфіры тэлеканалу СТВ павяла старшыня абласнога савету дэпутатаў Наталія Кубіцкая. Маўляў, агулам у краіне за першы квартал гэтага года за одну базовую набылі 248 пустых хатаў. Хата за 45 рублёў гучыць як прапанова Мары. А вось адкуль з'явіліся гэтыя хаты за одну базовую, зараз будзем разбірацца разам з эканамічным аглядальнікам праграмы «Оптимум» на канале «Беларусы і ранак» Андрэем Махоўскім. Вітаем. Вітаем. Добрая раніца. Вітаю. Добрая раніца. Нас зачапіла навіна пра тое, што з пачатку года ў Беларусі зніклі 3 вёскі. То бок зніклі 3 месцы, дзе жылі людзі, дзе нешта адбывалася, былі нейкія нават гістарычныя падзеі. Ці гэта шмат, ці гэта нармалёвая такая сітуацыя, калі мястэчкі і вёскі знікаюць, калі яны маленькія, там ніхто не жыве? Глядзіце, гэта насамрэч не шмат, таму што у нас за 30 гадоў Лукашэнкі знікла 1800 вёсак. Оу! То бок 1800 вёсак, гэта болей, чым за гады вайны зніклі вёсак. Гэта не лецішча, а менавіта вёскі. Вёскі. То бок была вёска, вось 1800 вёсак, іх не стала. Я не памятаю, колькі там у 24-м годзе, здаецца, там 200, нешта такое. То бок яны знікаюць увесь час. Таму за месяц, вы кажаце, 4, да? Гэта такая
Звычайная дынаміка. Звычайна, так. А Абсолютно гэта звычайна. тэндэнцыя, то бок нешта адбываецца, што яны знікаюць? Ці гэта нармалёвая сітуацыя, калі урбанізуецца? Для ўсяго. Глядзіце, гэта, канешне, тэндэнцыі, яны знікаюць, таму што, ну, там знікаюць людзі, таму што там няма каму жыць, а людзей на вёсцы становіцца ўсё меней. Вось за 30 гадоў Лукашэнкі, калі у нас у 96-м годзе на вёсцы жыло 3 мільёна 200 тысяч людзей, то зараз гэта ўжо меней за 2 мільёны, то бок скарачэнне на траціну адбылося, да? І як бы, ну, і на гэтых вёсках вось траціна людзей, якія жывуць на вёсках, гэта людзі сталага ўзросту. Ну, то бок это пенсіянеры і яшчэ старэйшыя. Моладзі там, тых, хто да 30 гадоў, там толькі 17%. Таму гэта абсалютна лагічная тэндэнцыя, што, ну, вёска проста вымірае, людзі паміраюць, і ўсё, і калі апошні жыхар у вёсцы памёр, то, ну, ўсё, вёска знікла. То бок крытэрый для таго, каб называць вёску вымерлай, гэта менавіта адсутнасць жыхароў. Ну, На 100%. Ну, Ці ёсць іншыя крытэрыі? Не, ну насамрэч не. Гэта адсутнасць жыхароў. То бок, ну, я там памятаю вёскі, я прыязджаў, ну, ў Чарнобыльскай там зоне, каля Чарнобыльскай зоны, там прыязджаў, ну, там жыло 3 бабулькі, і ўсё ж гэта была вёска. Так, гэта не вымерлая. Не вымерлая вёска, гэта была вёска. Ну, як бы афіцыйных жыхароў, там могуць быць якія-небудзь сквотары, канешне, ну, але калі мы кажам пра афіцыйных жыхароў, то вось, ну, няма жыхароў, няма вёскі. То бок не павінна зусім быць людзей? Ці ёсць нейкая Ну, колькасць, што вось калі 3 бабулі, гэта... Не, як я разумею, не павінна быць людзей. Ну, як бы, ну, калі чалавек там жыве, то гэта яшчэ ж вёска ёсць, ну, у сэнсе, там населены пункт ёсць. А можна азначыць, якія рэгіёны больш за ўсё губляюць? Да, вельмі лёгка. Гэта, па-першае, Віцебская, па-другое, Гарадзенская вобласці. Там, прычым, там вельмі значная такая, ну, значны разрыў, вялікі разрыў досыць, таму што, вось, ну, я казаў, што сельскае насельніцтва Беларусі скарацілася на траціну за 30 гадоў пры Лукашэнку, а вось у Віцебскай вобласці яно скарацілася на палову. А што, ёсць нейкія... З чым гэта звязана? На жаль, вось гэтага я не магу сказаць. То бок, лёгкае адказ на пытанне быў бы, што Віцебская вобласць, она праблемная, да, там самая бедная, ўсё такое, але, ну, Гарадзенская вобласць, здаецца, не праблемная, там добрая сельская гаспадарка. Тут павінны быць менавіта дэталёвыя даследаванні, то бок, вось, ну, як бы, глядзець, куды людзі з'язджаюць, калі яны з'язджаюць з вёскі, да, там, з'язджаюць яны ў Менск, ці яны з'язджаюць, ці, можа, у Гродзенскай вобласці, там, добрыя вось гэтыя малыя гарады, яны з'язджаюць туды. А можа, яны з'язджаюць за мяжу з гэтай Гродзенскай вобласці. То бок, ну, тут вельмі немагчыма сказаць без даследавання, а такое даследаванне, як я разумею, ніхто не праводзіў. Так цікава, што мы кажам зараз пра такое вялікае скарачэнне і колькасці вёсак і людзей у вёсках, а ўсё гэта пад эгідай, я нават памятаю, па тэлеку казалі «Возрождение села». Гэта называлася праграма, якая дапаможа кожнай вёсцы стаць вось аграгарадком. Мне падаецца, з канца 90-х. Вось гэта возрождение, яно пачалося і дагэтуль. Ну так, Лукашенко ж ён абвясціў. Як ён заўсёды? Яно ж так і называлася «Праграма возрождения села». Вось, Лукашенко і абвесціў, і так... Як бы ён адраджае сяло, і мы бачым, як ён адраджае сяло. А чаму не працуе гэта? Мабыць, нейкія крокі, пра якія мы не ведаем, ці, мабыць, яны проста ў менеджмент не разумеюць, што такое вёска? Ну, глядзіце, што адбываецца, ну, па-першае, тут асноўная гэта эканоміка. Ну, як бы, па-першае, значыцца, ну, у нас, у прынцыпе, дэмаграфічная сітуацыя ў краіне дрэнная, яна проста дрэнная. Але на вёсцы яна больш дрэнная, чым там у горадзе, да? Калі вось мы бачым, ну, вось у 24-м годзе на вёсцы нарадзілася 13 тысяч дзяцей. Агулам? Агулам, так. Ва ўсіх вёсках, не ў адной вёсцы, ва ўсіх вёсках. А памерла 37 тысяч чалавек. У 3 разы. У 3 разы болей. То бок там, ну, у нас і ў гарадах смяротнасць перавышае нараджальнасць, але на вёсцы вось гэты працэс, як бы гэта сказаць, натуральнага змяншэння насельніцтва, да, ён у 3 разы хутчэйшы, чым у горадзе. То бок я не кажу пра міграцыю з вёскі, да, калі людзі з'язджаюць, я кажу толькі пра вось тое, што памірае значна болей, чым нараджаецца. Вось. Ну, тут справа, канешне, ну, справа але справа яшчэ і ў эканоміцы, таму што... І перш за ўсё, І перш за ўсё ў эканоміцы. Ведаеце, вось я...
чаму ўсе гэтыя лічбы добра ведаю? Я 2 тыдні таму рабіў праграму, якая называлася «30 лет уничтожения села». Вось. І гэта праграма, так як прынята казаць, вызвала широкі общественны резонанс у беларускім тэлевізары. Яны прысвяцілі перадачу клуб рэдактароў разбору гэтай маёй праграмы. Моя павага, як кажуць. І яны абураліся там, і гэта цікава. Яны абураліся там, што асноўны аргумент быў гэтага не можа быць, таму што гэтага не можа быць ніколі. І вось яны абураліся. Ён кажа, што значыцца у нас вось малака, на вытворчасць малака мы выйшлі, савецкую вытворчасць аб'ёму выйшлі толькі ў 2020 годзе. Як такое можа быць? Такое немагчыма. Але такое ёсць. Гэта праўда. Мы на вытворчасць малака, якая была ў беларускай ССР, выйшлі толькі ў 2020 годзе. І прычына ў чым? Прычына ў тым, што, і гэта магло показацца, што немагчыма такое, да, гэта абсалютна, да, у нас гэтыя малочна-таварныя комплексы, ўсё такое. Але прычына ў тым, што у нас у Савецкім Саюзе большая частка малака выраблялася на падвор'ях асабістых, сялянскіх, а іх не засталося. І гэта вось вынік змагання дзяржавы з любой, я не ведаю, любой асабістай ініцыятывай на вёсцы, да? Помніце, як у нас палілі свіней, да? Так. Вось, такі, што у вас застанецца? То бок, там, у савецкія часы, там, кожная хата мела, там, свінню ці 2, да? А зараз не. Зараз карова, гэта экзатычная жывёла на вёсцы становіцца. Вось, і калі вам няма дзе працаваць, то вы ж не будзеце там жыць, А якія эканамічныя меры могуць запаволіць гэты працэс? Мабыць, спыніць увогуле яго. Я баюся, што зараз спыніць яго наогул немагчыма. Ужо гэта трэба было рабіць раней, таму што, гэта магло быць вельмі простая рэч. Гэта калі вось, як казаў Ленін, землю крысціянам. Вось, калі б гэта было зроблена ў 90-е гады, у нас бы, як у той Польшчы, узніклі там нейкія фермеры. Людзі ўсё роўна з'язджалі з вёскі, таму што проста, ўсё роўна на вёсцы станавілася меней людзей, таму што там тэхналогіі, зараз не патрэбна столькі людзей, каб пракарміць астатніх, да? Але б з'язджала б меней, усё ж такі. Вось, не так хутка б яны з'язджалі. І вось, узнікла б вось гэта маленькія гэтыя гаспадаркі, і людзі б заставаліся, больш людзей бы заставалася на вёсцы. Як гэта адбываецца? У Польшы як гэта адбываецца? У Еўропе, цалкам у Еўропе, так. Але Лукашенко, ён зрабіў стаўку на вось гэтае крупнатаварнае производство, вось гэтыя гіганцкія комплексы, гіганцкія там, яны зараз не калгасы, яны зараз горш, чым калгасы, насамрэч. Ён зрабіў стаўку на ўсё гэта, і як бы натуральна, людзям няма працы. Вось мы ведаем, вось на вёсцы толькі 40% людзей занятыя ў эканоміцы. 40% тых, хто жыве на вёсцы, а 60% не занятыя ў эканоміцы. Слухай, ты казаў, што гэта горш, то, што зараз мы маем замест калхозаў, вось гэты аграпрадпрыемства, я не ведаю, як гэта называецца. А чаму гэта горш? Таму што... У Савецкім Саюзе ж працавала. Да, але там былі калгас, там былі калгасы. Але гэта горш, таму што калгас — гэта калектыўная гаспадарка. І хаця б тэарэтычна усе працаўнікі калгаса маюць права голаса пры прыняцці рашэнняў у рамках калгаса. А вось у гэтых групах, ОАО і гэтак далей, яны ніякага права голасу не маюць. І гэта нават у савецкія часы нават крыху дзейнічала, тое, што працаўнікі калгаса маюць права голаса. Яны маглі сабрацца там, правесці некае сабранне і там сказаць кіраўніку, што мы цябе не хочам. І нават яго маглі змяніць, не часта такое адбывалася, але маглі. А тут таму гэта горш, чым калгасы. А што для нармалёвай вёскі, вось якая нехта нас глядзіць зараз з вёскі, напрыклад, і якія прызнакі ёсць, што гэта нармалёвае месца, яно будзе яшчэ, як кажуць, квітнець, як наша беларуская. Напрыклад, там побач нейкі горад ці мястэчка, дзе ёсць нейкі завод. Напрыклад, шмат людзей, і колькі гэта шмат людзей, там адносна колькасці дамоў. Не ведаю, аўталаўка прыязджае. Якія прызнакі? Глядзіце, я б сказаў, што калі б там нараджальнасць была вышэйшая за смяротнасць, але такіх месцаў у Беларусі вельмі не шмат сталося ў прынцыпе. У нас і ў Мінску нараджальнасць меншая за смяротнасць. Я б сказаў, што гэта,
па-першае, ну, вёскі, якія жывуць, гэта вёскі, якія каля гарадоў, так? Таму што людзі могуць ездзіць у горад і там працаваць, таму што, зноў жа, на вёсцы там асабліва працы няма. У нас вось у Савецкім Саюзе, у Беларускай ССР, у сельскай гаспадарцы было занята 1 000 000 чалавек, а зараз там занята 250 000. То бок, ну, вось скарачэнне ў 4 разы. Да? Ну, гэта вынік будавання вось гэтых вялікіх аграхолдынгаў, да? Вось, то бок, гэта калі, ну, калі горад, гэта калі там, ну, не ведаю, калі там туды прыязджаюць новыя людзі і купляюць дамы. Ну, зразумела. Вось бы так. У Беларусі зараз даволі часта з'яўляюцца аб'явы аб тым, што прадаецца вёска за адну базу 45 рублёў, напрыклад. А вось такая захада дапаможа захаваць вёску? Ну, нет. А калі гэта будуць не беларусы? Калі это будуць не беларусы, а расейцы такі 45 рублёў беларускіх, это нічога, мне трэба ехаць з мабілізацыі. Ну, яны так. не могуць возрадзіць нашу вёску? Ну, вёску яны дакладна нашу не могуць возрадзіць. Не, купляць там, можа, і будуць. Ну, чаму не купіць, калі 45 рублёў? Ну, гэта ж нічога. Але ж гэта будзе не вёска ўжо. Не, але ці будзеш ты там жыць? У гэтым доме. Не будзеш. Ну, ты ж не будзеш там жыць. Бізнес. Ну, па-першае, трэба ўкласці грошы ўсё ж такі там рамонт зрабіць, да? Не, дык так робіцца. Я ведаю, што, ну, на вёсках адкрываюць бізнес. Там былі колькі гадоў таму, яны спрабавалі гэта возрадзіць неяк, і там былі ільготы для тых, хто адкрывае свой бізнес на вёсцы. І таму многія рэгістравалі свае малыя прадпрыемствы на вёсках. Ну, і так, гэта было. Але, ну, гэта не той маштаб, каб яе возрадзіць. Ну, то бок, глядзіце, ну, ўсё ж такі, менш за 2 мільёны чалавек жыве. Ну, колькі прыедзе там гэтых бізнесоўцаў? Ну, так. І ражаць яны не будуць. Здаецца. І зноў яны ражаць там не будуць. І зноў, глядзіце ж, ну, ось 24 год у нас, я казаў, 13-37, да? То бок на 23 000 чалавек скарацілася сельскае насельніцтва толькі ў выніку вось, ну, натуральных прычын, без міграцыі. Ну, 23 000 бізнесоўцаў на вёску не паедуць, каб кампенсаваць гэта. Ну, мы... Што такое вёска, перш за ўсё? Напрыклад, катэджная тэрыторыя, якая існуе па-за межамі горада, гэта мы можам лічыць гэта вёскай? Ну, я мяркую, што не, насамрэч, канешне. Ну, таму што вёска гэта ўсё ж такі лад жыцця і лад гаспадаркі, па-першую, першую чаргу. Ну, то бок, ну, не, але гэта маё меркаванне, проста меркаванне, да. Все-таки вёска гэта калі вось у вас ёсць падсобнае хазяйство, вы там нешта разводзіце, ну, то бок, вы працуеце на зямлі, хоць бы як працуеце на зямлі. А калі гэта катэджны пасёлак, то гэта, ну, гэта проста дачы, там вы выязджаеце, там, ну, не ведаю. Нават вы можете там стала жыць, але гэта ўсё роўно будзе частка горада. То бок, калі на месцы вёсак пабудаваць катэджныя пасёлкі, гэта не будзе лічыцца вёскай. Ну, глядзіце, лічыць можна ўсё, што заўгодна. Гэта павінна быць супольнасць, у якой ёсць там дом прыняцця рашэнняў. Ну, не культуры, але там нейкі вёсачнае сельпо. Не, глядзіце, ну, лічыць можна ўсё, што заўгодна. Можна гэта назваць вёскай, казаць, вось мы адраджаем вёскай. Ну, гэта ж так і робіцца. Насамрэч, у нас вось адносна добрая статыстыка па вось дэмаграфіі і там вось умовах жыцця, па даходах насельніцтва. Яна за кошт таго, што ў гэтыя вось вёскі улічваюцца вось усе гэтыя катэджныя пасёлкі вакол Мінска. Вось у нас, напрыклад, ёсць такая штука. Значыцца, афіцыйна у нас 60% дамоў на селе падключаны да вадаправоду. Ага. Ну, то бок Лукашенко там абяцаў, што вадаправод всё 60% па Беларусі. Але цікавая дэталь. У Мінскай вобласці гэта больш за 75%, а ў Віцебскай вобласці гэта менш за 40%. То бок, ну, яны лічаць вось гэтыя катэджныя пасёлкі, куды людзі вось прыязджаюць, там, ну, так, ну, там усё падключана, там, гэта, ну, то бок яны гэта лічаць вёскай, і гэта дае, паляпшае крыху паказчыкі. А ці праўда, што колькасць людзей у вёсках, якія жывуць у Беларусі агулам, яна там менш нават, чым у Мінску? Ну так, ну зараз, не, глядзіце, мы зараз не ведаем, сколькі ў Мінску, было 1 900 000, здаецца, так? Вось, ну, вышнія лічбы, а на ўсіх беларускіх вёсках таксама 1 900 000. Ну, а так, а вось на пачатку 90-х было, на вёсках жыло ў 2 разы болей, чым у Мінску людзей.
Нам трэба падлічыць сініх чалавечкаў, я так разумею. Прыкладна так і ёсць. У два разы было тады болей, а зараз прыкладна столькі. Добра, а вось мы размаўляем пра гэта як пра знікненне. А што будзе, калі вялікая частка вёсак знікне, на гэтай тэрыторыі не будуць жыць людзі? Якія наступствы гэта для краіны? Будуць там, зямля будзе стаяць, будуць дамы нейкія стаяць, нічога не будзе адбывацца. Гэта неяк дрэнна, гэта толькі не генеруе нейкі там эканамічны прыбытак, ці ў чым такая вялікая праблема, што не будзе вёсак? Мабыць, нават з пункта гледжання прыродазнаўства гэта і добра. Абсалютна. Я вось быў... Няма чалавека... Я калі быў у Чарнобыльскай зоне, я паглядзеў і я ўбачыў, што калі нас раптам не стане, прырода хутка возьме сваё. Просто моментальна. Просто там некалькі гадоў прайшло, а там ужо джунглі, і там ужо жывёл шмат, і там такая дзікая прырода. Вы павінны сказаць, з 3 галавамі жывёл. Не, мы з мачэта, амаль з мачэта хадзілі. Так, я памятаю, праходзіў гэтыя дамы, а там жа дамы больш за ўсё абраслі яны. І проста джунглі. Гэта, дарэчы, гэта добрая прапанова ад эканамічнага прагноз на наступныя 5-10 гадоў. Што будзе з вёскай, з беларускай вёскай? Глядзіце, тут вельмі просты прагноз, што будзе. Я ўжо казаў пра гэтыя лічбы, пра нараджальнасць і смяротнасць, пра тое, колькі моладзі, колькі пенсіянераў жыве. І па гэтых лічбах мы бачым, што бліжэйшыя 5-10 гадоў нічога добрага не будзе, а колькасць вёсак будзе скарачацца, і колькасць людзей у вёсках таксама будзе скарачацца. Я мяркую, што будуць заставацца вёскі, якія недалёка ад гарадоў, нават малых гарадоў, а вось гэтыя дальнія вёскі, хутчэй за ўсё, яны будуць знікаць. То бок, ёсць Лукашенка, няма вёскі. Няма Лукашэнкі, мабыць, ёсць вёска. Але, калі што, заўсёды можа быць прырода і асалода для інтраверту. Дзякую вялікі за ваш прагнозы. З намі быў эканамічны аглядальнік Андрэй Махоўскі. Мы ідзем далей. Цяпер з беларускай вёскі мы з вамі адпраўляемся ў падарожжа, у каралеўскае падарожжа. 6 траўня кароль Даніі Фрэдэрык X і каралева Даніі Марыя афіцыйна падняліся на борт каралеўскай яхты Данніброг. Такім чынам яны адзначылі пачатак сёлетняга паруснага сезону. Якія справы ў людзей, а? Гэтую падзею своеасабліва адзначылі ў майстэрні Легаленд Білюнд у мястэчку Білюнд. Там цягам апошняга года каралеўскае судно уважліва вывучалі з усіх бакоў. А затым мадэлісты стварылі версію Данніброга даўжынёю 4 метры 10 сантыметраў, вядома ж, з лега. Для такога карабля трэба вельмі дакладна лічыць мацаванні. І памыліцца нельга, бо ўсе ведаюць, калі ў наборах лега нешта не сыходзіцца, усё ідзе не так. Для стварэння мадэлі каралеўскага карабля выкарысталі 225 тысяч дэталяў і патрацілі больш за 1000 гадзінаў працы ад першага чарцяжа да гатовай мадэлі. Роботы-валанцёркі, роботы-артысты і не толькі. Уражальная разнастайнасць шматфункцыйных роботаў, памочнікаў на 9-м Digital China Summit у кітайскім Фуджоу. Яны здольныя працаваць у розных асяроддзях, сустракаць і суправаджаць гасцей, танцаваць і нават пісаць каліграфію. Дзякуючы імкліваму развіццю увасобленага штучнага інтэлекту, гэтыя машыны пераходзяць з лабараторыяў у рэальнае жыццё. Акрамя гуманоідаў, роботы-сабакі становяцца ідэальнымі нянькамі і павадырамі. Мы засяродзіліся на хатнім доглядзе асобаў сталага веку і дзяцей. Таму разгарнулі ў воблаку спецыяльную інтэлектуальную вялікую мадэль і дадалі тэхналогіі тактыльнага адчування, напрыклад, электронную скуру. Некаторыя кампаніі-удзельнікі таксама прадэманстравалі працэс навучання робатаў з увасобленым інтэлектам для выканання нестандартных вытворчых задачаў, ад сартавання розных прамысловых дэталяў да упакоўкі прадукцыі. Нягледзячы на дождж, тысячы турыстаў і жыхароў архіпелагу Мадейра сабраліся ўздоўж набережнай Фуншалу, каб паглядзець парад платформаў фестывалю кветак. Свята – адна з галоўных турыстычных славутасцяў Мадейры. Сёлета ў праграме з'явіліся некалькі навінак, у тым ліку модны паказ, прысвечаны рэгіянальнай вышыўцы, больш кветкавых экспазіцыяў і цыркавыя выступы. Радасць, танцы, найперш сям'я. У выніку мы знайшлі сям'ю. Тое, чаго не маглі знайсці нідзе больш. Мне вельмі падабаецца. Гэта унікальны досвед.
Фестываль кветак, тэма якога сёлета прысвечаная 50-годдзю аўтаноміі архіпелагу ў складзе Партугаліі, традыцыйна праходзіць увесну. Сёлета ён працягнецца да 31 траўня. Ну, прыгажосць же, прыгажосць. Як Андрей Сульжыц, такая ж прыгажосць. Сацыяльныя сеткі. Сацыяльныя сеткі, калегі, зрабіў одно слово для вас, падборку відэа, самых галоўных, якія найбольш форсяцца ў беларускім сегменце інтэрнэту. Форсяцца? Вау, Форсяцца. Так, пачнем з відэа падзеі года. Гэта, безумоўна, цягам гэтых астатніх 5 месяцаў, это майскія святы і, нарэшце, надыход цёплага, файнага надвор'я, которое уже дышло, але яшчэ вернецца. Прышло. Што такое майскія святы? Гэта, па-першае, самы галоўны ягоны атрыбут, калегі. Дапамажыце. Напэўна, шашлыкі, грылі. І вось мы бачым з вамі на відэа дарога да Менскага мора, да таго самага 5-го пляжу, куды з'язджаюцца абсалютна ўсе. Там знайсці, як вы бачыце, вольнае месца амаль немагчыма, это як у латарэю выйграць. Ну, а настрой у людзей як агонь, як і надвор'е. Машынаў, як вы бачылі, больш, чым дрэваў. Трэба сказаць, трэба адзначыць, што амаль такое ж было у Варшаве на Вісле. О! Никого не цікавіць. Ну, амаль, Цікава, што амаль. было на цне, што было... На цне, баюся, на тралейбусах людзі, ой, прыехалі. Ёсць нешта забыла. На Мінскае Камсамольском мора. возеры. На Камсамольском На возеры. Камсе, мы называем гэта Я Камса, любіў на Камсу Камсе. прыязджаць. Так. Цікава. Паелі? Паелі. Паелі, смачна есці, чакаем наступнага выхаду сонца. А пакуль ідзем далей і ідзем у рэгіёны. Што, калегі, вы ведаеце, напрыклад, пра Барановичы? Там ёсць лядовая арэна. Это про любой город, можно сказать? Там ёсць сіза. І чыгунка. Што ведаюць беларусы? Да. Хакей, Сіза, чыгунка, сіза і чыгунка. Ну так, добра. Карацей, а яшчэ Барановичы гэта гастранамічныя прысмакі. Адна асабліва вядомая лодачка. Ці памятаеце? З Барановича? Было такое. Я думала, з маладзечная. Не, лодачка. Лодачка барановіцкая, это вельмі вядома. Ось прыязджаеш туды і спрабуеш выбраць, дзе паснедаць. Спойлер, выбар там заўсёды відавочны. Там ёсць все светавыя, як бы, аналагі KFC, Бургер Кинга, шаурмішных і гэтак далей, але людзі ходзяць толькі на гэты самы смачны, вядомы пятак. Давайте просто поглядим и... Я понимаю, конкурентная среда. KFC, Бургер Кинг, Додо Пицца, МС Донер. Очередь за лодочками. Ах. Баранович. Ну, вось такія у нас... Гэта патрыятычна. А такая лодачка, гэта сосиска? Что там? Не, Ты ел? Ел, я ну, с Барановичем. Лодочку, але маленькую. Так а что там? Булка или блин, плюс-минус тая самая смаженка, плюс-минус тая самая, что-то там... Напишите. Хутка смачно вот это вот райская штучка. Напишите в комментариях. Я спробую уявить себе хутка смачно. Что было у хутка смачно? Як это называлось? Нет. Хадун и Златка. Златка гэта са златкі. Так, Златка і Хадун. Калі вось Барановичу, напишите, з чым гэтая лодачка, што там, чым начиняюць, як яна выглядае. Пишите, лайкайте лодачку. І ці былі там, ці адмыслова ездзілі. А ў маладэчна часам ездзяць за бургерамі. Кажуць, там самыя смачныя бургеры ў нейкай бургернай. Давай далей, а то есці хочацца. Пройдземся тады яшчэ па спорце, як бы вы не хацелі это зрабіць. Цяпер у свеце новы тренд, які абсмоктвае нацыянальныя такія асаблівасці. Вы ведаеце, калі пачынаеце які-небудзь вы любителі фільмаў амерыканскі ці там іншы фільм, пачатку пачынаюць прозвішчы называць, і там палова балканскага нечага. Там что-то малка, і это вот выглядае так вот стылёва, і все пра гэты вот як бы тренд ведаюць. Так вось, можна так же сама прайсціся па складзе футбольнага клуба і называць всякія розныя прозвішчы. І гэта новы тренд у тиктоку, інстаграме і гэтак далей. Ёсць і нашыя хлопцы зрабілі, давайте глядзець і слухаць. Итак, состав сборной Беларуси на чемпионат мира. Александр Мартынович, Геннадий Тумилович, Виталий Лисакович, Адам Мицкевич, Игорь Стасевич, Владимир Короткевич, Дунин Мартинкевич, Апельсиновый Рич, Джордани Йованович, Александра Бортич, Мила Йовович, стрим на Twitch, из Еврика Сэндвич. На замене Александр Глеб, Вячеслав Глеб, Нарочанский хлеб, с пакетами пакет, белорусский менталитет, коробка конфет, небольшой бюджет, случайный рикошет, свежий багет. Ну, я могу додать тады Златана Ибрагимовича. Я пытался вспомнить, кто я поведаю так. Златан Ибрагимович. Мне падавалася увесь час, што Златан Ибрагимович гуляе за батэ.
Ну, Златан Ибрагимович. Прозвище белорусское. Златка ще. Златка Ибрагимович, усё ж тут. Добре, наш ну, чоловік. давайте тоді наприкінці ще одно відео. Тепер нават те, хто привык ходить по вулицях, запущенная вот так вот головой або в телефоне, больше не будет залипать в телефоне и не зможет сказать: ой, а я не зауважив, як я перейшов на червоне світло. Ось зараз ви бачите відео, на яким у Менську ось такий світлофор. Коли пригледіться, то там вирішили скреативити і вирішили питання безпеки і естетики на наших вулицях. Вот так вот Там он стоит. Ісус? Нет, он притримливается ручкой, вот бачите, у чеканні. Так само ось каратей. Пригожа. Так, гэты светафор праўкрасілі, і падсветка вот, атрымліваецца робіць скрыжаванне прыгажэйшым, але і не толькі, але і бяспечнейшым, бо звяртае на сябе ўвагу. Вось так, звычайны светлафор можа выглядаць па-сапраўднаму. А я бы яшчэ прыбудаваў бы такую прыладу, што вы як шахну, калі ідзеш такі на чырвонае святло. Не ходите так, не ходите. А беларусы не ходят на чырвонае святло, гэта мы расейцы. Так. Некие расейцы. Это для госців сталіцы. Так. Дякую табе. А іх заўсёды можна шахнуць. Абсмоктваць і форсіць. Во, што я... Дякую табе за гэта слово. Што будзем форсіць і абсмоктваць далей? Каментары. Нагадваю, каментары. Як вы святкуеце і ці ўвогуле святкуеце 9 мая, 9 траўня. А я вось вам прапаную паглядзець, як наша калега, журналістка, была палізнавольная Катерина Андреева, рыхтавалася першы раз на паказ мастацкага фільма, які зняты пад волю матываў ейнай уласнай гісторыі. Глядзім сюжэт. Ведаеш, мне звычайна падабалася заўжды глядзець гістарычныя фільмы. Каб гэта былі нейкія тэматычныя фільмы пра журналістаў, штосьці пра ваенных журналістаў. Але, канешне, тады, калі я гэта глядзела ў юнацтве, я не магла нават і падумаць, што буду калісьці збірацца, каб паглядзець такі фільм пра сябе. Мы з Ігарам мелі звычку пераглядаць яго улюбёны фільм. Гэта «Залегчы на дно ў Брюгге». А таксама ён любіць серыял «Сапраўдны дэтэктыў». І я ўвогуле не хачу глядзець серыялы без Ігара, таму што это зусім іншая атмасфера. Мы звычайна ў калоніі глядзелі тое, што нам паказвалі па гэтым вектары. Нам вельмі часта паказвалі розныя фільмы БТ, а таксама вельмі рэдка нам трапляліся добрыя мастацкія фільмы. Мы паглядзелі апошнюю экранізацыю «Майстра і Маргарыты». Вельмі пашчасціла паглядзець італьянскі фільм «Цені Караваджо», пра тое, як інквізіцыя пераследавала мастака. Глядзелі «Дарога перамен» з Лео Ді Капрыа. Яшчэ штосьці цікавае таксама з Ді Капрыа мне раіў Ігар, пакуль ён быў яшчэ на волі. Фільм называўся «Забойца кветкавай луны». Калі б я здымала серыял, то гэта быў бы, вось, ведаеш, ад пачатку пратэстаў да хіба зімы 21-га. Гэта быў бы серыял з сумным фіналам. А ахапіць усю гэтую гісторыю можна будзе толькі тады, калі яна скончыцца. Ну, калі яна скончыцца, я разумею, наше вяртанне ў вольную Беларусь. Дзіўна проста бачыць сябе у люстэрку і не палохацца, таму што ў калоніі звычайна, калі ты глядзіш у люстэрка, там проста нейкі жах. Вось я цяпер хожу гэты месяц на эфіры, на тэлебачанне, на розныя каналы, і мяне паўсюдна фарбуюць, прыбіраюць. І гэта настолькі прыемна, бо там ты не адчувала сябе жанчынай. Гэтых радасцяў маленькіх была пазбаўлена. Гэта, здаецца, такая драбяза, але насамрэч не такая ўжо і драбяза. Калі ты сідаеш у 27 гадоў і выходзіш у 32, вельмі хочацца глядзець у люстэрка і не баяцца таго свайго адлюстравання. Першая думка была не, я не здолею, я просто маральна не гатовая, мяне ўсе запытваюць пра фільм, а я думаю, што мне будзе больш камфортна паглядзець яго з Ігарам. А потым прайшоў час, і я зразумела, што, па-першае, Ігар глядзеў гэты фільм без мяне і мог потым падзяліцца сваімі ўражаннямі. Па-другое, гэта добрая нагода прыцягнуць яшчэ раз увагу да кейса Ігара. Вельмі моцна хвалююся, але я думаю, што раблю правільны крок і правільны выбар, калі іду глядзець гэты фільм менавіта вось так, публічна, ў кінатэатры, з зазладжанай сустрэчай, дзе будзе абмеркаванне гэтага фільма. Я спадзяюся, ўсё пройдзе ўдала і сапраўды дапаможа ў практычным сэнсе зрабіць так, каб вось гэтыя тыдні імя Ігара трымалася ў інфармацыйнай павестцы. Я ўжо столькі ўсяго змагла змагу гэта. А мне такое адчуванне, як нібыта такая перад сустрэча з Ігорем. Я б сказала, што это ўсё ж прыемнае хваляванне. Таму што я разумею, я веру, я разумею, што я хутка будзе на волі.
Працяг гісторыі нашай Кацярыны мы пабачым зусім хутка, а зараз пераходзім да яшчэ адной навіны. Навіна такая: у швейцарскім горадзе Зёльнтурна абнавілі мемарыял Тадэвышу Касцюшку. Зрабіла гэта ініцыятыва Мальдзіс супольна са швейцарскім дабрачынным фондам Марыі Магдалены Радзівіл. А вось падрабязнасці нам раскажа кіраўнік праекту, былы дыпламат, аналітык Цэнтру новых ідэй Павел Мацукевіч. Павел, вітаем. Вітаем вас, дзякуй, што прыйшлі. А давайте адразу паглядзім відэа таго, як там ўсё гэта адбывалася. Касцюшку ведаеце? А мы помнік зрабілі. Гэта помнік Тадэвышу Касцюшку ў Швейцарыі. Ён з'явіўся там дзякуючы беларускай дыяспары. Але з 17-го года помнік стаяў проста на зямлі. Цяпер пад ім будзе беларускі валун і свежая шыльда. Імя Тадэвыша Касцюшкі перш за ўсё у нас асацыюецца з Беларуссю, Польшай, ЗША, нават з Аўстраліяй. А чаму менавіта ў Швейцарыі зараз з'явіўся помнік? Ну, ён быў, так. Ну, я маю на ўвазе увага такая да гэтага помніка. Таксама і Літва шануе гэтага героя. Ну, ведаеце, што Тадэўш Касцюшка свае апошнія гады правёў у Залатурні менавіта, і менавіта там памёр. Нават там існуе кватэра, дзе ён жыў. Там, дарэчы, пахаваны ягоныя вантробы, не ў самой кватэры, а побач, в Цухвіле. Вось, таму і ў гэтым горадзе вельмі шануюць гэта імя. Я ўпэўнены, амаль усе жыхары Залатурна ведаюць Тадэўша Касцюшка. Але з большасці да з'яўлення помніка ведалі яго як польскага героя. З з'яўленнем помніка ў 2017 годзе пачалася таксама і беларуская гісторыя Тадэўша Касцюшкі ў Швейцарыі. А калі помнік з'явіўся ў 2017 годзе, чаму зараз вырашылі яго дапрацаваць і такім вельмі цікавым шляхам пайшлі? Ідэя паўстала ў Алесе Сапегі, гэта якраз беларус, зараз кіраўнік дабрачыннага фонду імя Магдалены Радзівіл. На момант усталявання помніка ён быў кіраўніком беларускай дыяспары ў Швейцарыі. А ідэя паўстала праз тое, што помнік фактычна стаіць на зямлі. Ён як быццам бы Касцюшка прагульваецца, робіць шпацыр па Залатурні. Але праз гэта часам выглядае забруджаным, праз тое, што стаіць на зямлі. Плюс і мемарыяльная таблічка, якая таксама утрымлівае беларускую мову, таксама ўжо з часам забрудзілася, і трэба было яе аднавіць. І вось у Алесе Сапегі паўстала ідэя паставіць гэты помнік на падмурак. А вот вы гэты падмурак зрабілі з валуна, які прывезлі з Беларусі. А навошта такі вось складаны шлях з Беларусі везці валун? І гэта вельмі далёка, а тым больш, калі зараз такі цяжкі з межамі. Мы разумеем сэнс, як гэта прыгожа, але чаму не ўзяць побач тут, у Швейцарыі? Каб Альпы таксама пабачылі беларускія валуны, распачалі міграцыю. Не, конечно, гэта была складаная справа, она заняла агулам праз тое, што вырашылі ўзяць валун у Беларусі, заняла больш за 2 гады. І асноўная цяжкасць была праз мяжу. Праз закрытую мяжу. Прабач, гэта звычайны валун? Гэта звычайны валун. Не срэбра, не золата? Не, звычайны беларускі валун вагою 900 кілаграмаў, як звычайны беларускі зубр. Ух ты! Вось, апрацаваны беларускім скульптарам, то бок падрыхтаваны да помніка. Асноўная цяжкасць была менавіта тэхнічная, перавесці праз мяжу. За таго, што ён цяжкі, ці за таго, што памежнікі розных краінаў казалі так, калі ласка, распавядзіце, што гэта і навошта? Пра складанасці на мяжы, якія мы перажывалі апошнія 2 гады, быў час, што нават мяжа была цалкам зачынена. Працяглы час існаваў толькі адзін памежны пераход. Транспартныя кампаніі адмаўляліся. Мы знайшлі польскага перавозчыка, які ў выніку адмовіўся, чамусьці падумаў, што гэта камень для каліноўцаў. Вось такая была гісторыя. Касцюшка, каліноўцы, што вы накаўсю? Пераблытаў трохі. Але ў выніку у лютым гэтага года камень нарэшце
праехаў праз мяжу. Гэта таксама была непростая справа. Ну, на польскім баку камень правёў дзень. Вось яго і сканавалі, рэнтген рабілі беларускаму валуну, ну, каб здаровы быў. Каб было, да, ці нема там чагосьці ў ім. Вось. Але ў выніку вось ён трапіў у Польшу і некалькі месяцаў знаходзіўся на мяжы ў Белападляццы. Вось палякі, дарэчы, нам вельмі памагалі. Палякі з Падляшша вельмі памагалі ў гэтым. А таксама польская фундацыя Касцюшкі таксама прыязна адгукнулася да гэтай справы і дапамагала нам. Хто яшчэ, якія фундацыі, якія арганізацыі ў Польшчы, з Беларусі, Швейцарыі? Ну, гэта сапраўды як сам Касцюшка, вось герой на шмат краін, так і сам праект, калі нават пачынаць ад самого помніка, бо сам помнік вырабіў украінскі скульптар з Харкова Владзімір Райченко. Зараз вось сам праект з валуном, ну тут перш за ўсё беларусы, перш за ўсё мецэнаты, галоўныя героі гэтай гісторыі, гэта і Максім Багрыцоў, які жыве ў Злучаных Штатах, яшчэ адна краіна, і Філіп Дайнека, які жыве тут у Польшы, зноў жа такі Польша, і яшчэ адна мецэнатка, якая пажадала не называць сваё імя, але яна, падаецца, жыве на Кіпры. То бок вельмі шмат краінаў паўдзельнічалі ў гэтай справе. Ну і, канешне, Алесь Сапега, які асноўную тэхнічную справу всю гэту. І нават Уладзімір Пугач паўдзельнічаў у гэтым, бо ён прыняў удзел у экспедыцыі. То бок мы ўтраіх, Сапега, я і ён. Прыгожа. А вось цікава, у Аўстраліі самая высокая кропка — гэта гара Касцюшка, гара Касцюшкі. Я не ведаю, ці ёсць там помнік Касцюшкі, не ведаю. Дарэчы, але ж цікава было паглядзець, як бы такі валун везлі, амаль тонна везлі б з Беларусі ў Аўстралію. Далучайся да экспедыцыі, калі ласка. Бачыш, беруць не толькі сур'ёзных людзей, а таксама такіх настрой. З задавальненнем бы далучыўся. Дзякуй за то, што вы гэта робіце. Да нас Іргор прыходзіў, таксама распавядаў пра вашы цікавосткі, якія вы робіце. Гэта вельмі надхняе сапраўды, бо гэта вось збіраць свае валуны, як я сказала, як прыгожа. Час збіраць свае валуны. Дзякуй вялікі, што прыйшлі да нас. З намі был Павел Мацукевіч, кіраўнік праекту «Мальц», былы дыпламат, аналітык Цэнтру новых ідзей. І здаецца, нам трэба знайти нагоду трошкі паглыбіцца ў гісторыю. Давайте гэта зробім разам з праектам «Каса на камень». 1601 год. На Масковіі неўраджай і вялікі голад, які будзе цягнуцца ажно 3 гады. У адной Маскве загіне больш за 127 000 чалавек. Гэта неверагодныя лічбы. Край пераўтвараецца ў зомбі-ленд. Сярод людзей спее незадаволенасць Барысам Гадуновым, кіраўніком дзяржавы. І пачынаюцца фантазіі. А раптам адзін з сыноў Івана Грознага, Дмітрый, не загінуў у дзяцінстве, а выжыў. Значыць, ён законны цар, а не Гадуноў. Бо Дмітрый такім чынам апошні з дынастыі Рюрыкавічаў. Яму і карты ў рукі, але дзе яго шукаць, выжыўшага царэвіча? Вось тут і пачынаецца самае цікавае. Пра тое, адкуль узяўся цудам выжыўшы царэвіч Дмітрый, ёсць безліч версіяў. Адна з іх — беглы манах Грышка Атреп'еў. Другая — малады шляхціц з усходняй Беларусі. Больш за тое — бастард караля Стэфана Баторыя. Дакладна, Лжэдмітрый паходзіў з нашай шляхты. Таму ёсць шмат доказаў. Ён добра фехтаваў, ездзіў на кані, ведаў манеры, польскую мову і лаціну, таксама ведаў, толькі што пісаў з памылкамі. Акурат, як наша шляхта з-пад усходняй мяжы. Цікава, што нават калі ўзяць версію пра тое, што Лжэдмітрый — гэта манах Рыгор Атреп'еў, то паходзіць ён з роду не людавых, а гэта стары ліцвінскі род, які пераехаў на Масковію. То бок, як ні круці, наш чалавек — самародак. Гісторыя цара Дмітрыя ніколі б не склалася без Марыны Мнішых. Так, яны працавалі разам, як Бонні і Клайд. Прэтэндэнту на трон, як і сёння кандыдату ў прэзідэнты, патрэбная пара. Інакш народ сябе проста не зразумее, пачне раптаць і злоўмышляць. Хто ж такая Марына? Дачка львоўскага старасты Юрыя Мнішыха, родам з Карпатаў. Тады гэта рускае ваяводства. Лжэдмітрый, кажуць, быў
Не надта прыгожы, а вось Марына, маладая, сімпатычная, разумная, першая ледзі. Пазнаёміліся яны ў Самбары на Львоўшчыне ў 1604 годзе. Тата, Юрый Мнішак, вырашыў інвеставаць у перспектыўнага палітыка і кандыдата на маскоўскі трон, а Марына прыняла ад яго прапанову. Толькі што шлюб меў адбыцца ўжо калі той стане царом. Я ж кажу, разумачка. Зараз у нас у студыі ўжо гатовы Сергей Бесараб, і вось такі лагічны ланцужок. Калі Бесараб прыходзіць у студыю, аб чым ён будзе весці размову? Першае, Чэрнобыль ужо быў, 9 траўня парад — гэта не яго тэма, а лайнер і вірус. Сергей, лайнер і вірус будзе? Так, будзе. Вітаем. Распавядзіце, гэта такі трылер, распавядзіце, што там было. Вельмі цікавая рэч. У траўні 2026 года міжнародная медыя абляцела трывожная навіна. Ля берагоў Каба-Верда ў татальнай изоляцыі стаіць экспедыцыйны лайнер МВ «Гондьюс». Гэта далёка не звычайны турыстычны лайнер, а звышабаронены ледакол, пабудаваны ў 2019 годзе спецыяльна для экспедыцыяў у суровых раёнах накшталт Антарктыкі. Бранявая капсула, квіток у якую каштуе каля $5000, якая раптам нечакана ператворылася ў палату інфекцыйнага аддзялення шпіталю. На борце 149 пасажыраў, фактычна закладнікаў, і экіпаж у поўнай біялагічнай ахове. Прычына – выбух хантавіруса, ад якога ўжо памерлі 3 чалавека, а яшчэ з аднаго змагаюцца дактары. Усе мы памятаем гісторыю лайнера «Дыямант Прынцэс» у самым пачатку пандэміі ковіду. Але цяпер перад эпідэміолагамі стаіць значна больш жахлівае раўнанне з невядомымі пераменнымі. Ніхто не ведае крыніцы, ніхто не ўпэўнены ў механіцы. Але гэта ўжо не проста вірусалагічны інцыдэнт. Гэта мадэль будучыні, у якой усім нам давядзецца выжываць. Што за незвычайны вірус захапіў лайнер МВ «Гондьюс»? Гэта хантавірус. Тое, што кардынальна адрозніваецца ад каронавіруса. Паводле лятальнасці і цяжару паражэння гэта аналаг жахлівых эболы і марбурга. Вірус пранікае ў нашы судзіны, замацоўваецца на рэцэптарах бета-інтэгрынаў, а потым проста ператварае судзіны ў рэшата, парушаючы іх герметычнасць. Заканчвае справу магутны цытакінавы шторм, які знішчае лёгкія. Хантавірус – гэта класічны зааноз. Ён шчыльна звязаны з грызунамі. Самі яны пры гэтым не хварэюць. Людзі інфікуюцца праз высахлы дробны пыл, біяэразолі, з вылучэннямі мышэй ці, напрыклад, алянёвых хамякоў. Думаеце, гэта праблема выключна старых памяшканняў ці складоў з прытхлым паветрам? Думаеце, вас абароняць грошы і ўзровень камфортну? Не. Гэта ілюзія разбурылася яшчэ ў лютым 2025 года. У элітным доме ў Санта-Фе знайшлі мёртвым легенду Галівуда Джина Гекмана і ягоную жонку Бетсі Аракаву. Людзі загінулі менавіта ад хантавіруса. Элітная віла і грошы не ўратавалі ад кантакту з мясцовымі мышамі. Агулам у выпадку хантавірусу чалавецтва ад вынішчэння дасюль ратавала толькі тое, што гістарычна ў большасці хантавірусаў не было выпадкаў перадачы паміж людзьмі. Хвароба звычайна абрывалася на носьбіце. Але чаму ўсе медыкі з трывогаю глядзяць зараз на круіз? Бо мяркуецца, што нулявыя пацыенты ў Паўднёвай Амерыцы перад пасадкай на лайнер маглі падхапіць хантавірус штаму Анды. Гэта унікальнае эвалюцыйнае выключэнне. Вірус здольны перадавацца паміж людзьмі наўпрост, абмінаючы грызуноў, з бессімптомным інкубацыйным перыядам аж 1,5 месяца. Раней нешта такое зафіксавалі толькі ў каліфарнійскім горадзе Мэмонт-Лейкс для заходнеамерыканскага штаму хантавірусу. Але для ўсіх гэтых эвалюцыйных выключэнняў маецца навуковае абгрунтаванне. Сучасныя філагеаграфічныя мадэлі паказваюць, што праз кліматычныя змены шмат якія віды дзікіх жывёлаў масава мяняюць арэалы пражывання. Да 2070 года прагназуецца не менш за 300 000 кантактаў паміж раней незнаёмымі відамі і павелічэнне інтэнсіўнасці віруснага абмена ў 4000 разоў. І вось усе гэтыя віды, гэтыя кантакты і абмены, усё гэта будзе працякаць не ў пустках і ў лясах, а ў месцах прахалоды. Там, дзе стаяць нашы гарады, ці будуюцца элітныя вілы. Ідзе масавая адаптацыя штамаў жывёльных вірусаў пад чалавека, паводле так званай гіпотэзы спілоўвер.
Тое, што толькі пачынае праглядацца на гарызонце, ужо мае назву. Вірусолагі называюць гэта тэрмінам пандэміцэн, эпоха пандэміяў. Запомніце гэта слова. Каб нейкі бяспечны раней штам сфармаваў здольнасць да перадачы ў чалавечым асяроддзі, выпрацаваў асаблівы сератып, патрэбна вялікая колькасць генетычных зменаў. Аматары тэорыі змовы скажуць пра нейкія таемныя лабараторыі, але не. Зямля сама ператварылася ў гіганцкую вірусалагічную лабараторыю. Праз цеплыню мацерыкоў, праз антысанітарыю супольнага ўтрымання жывёл, праз урбанізацыю гарадоў-мільённікаў і безадказнасць бюракратыяў. Спрошчаная, хуткая адаптацыя і эпоха перманентных эпідэміяў, дзе надзеі на бяспечнае паслякавіднае існаванне больш не працуюць. Вось што такое пандэміцэн. Што ж чалавецтву з гэтым рабіць, спытаеце вы? Як выжыць у пандэміцэне? Адказ тут просты. Біялагічная перасцярога і канцэнтраваны прэвентыўны маніторынг на ўзроўні краінаў і ўрадаў. Ужо сёння ўкладаць грошы трэба не ў вайсковыя замовы, а ў сістэмы вірусалагічнага кантролю і хуткага рэагавання на біялагічныя пагрозы. Пандэмія каронавіруса была для чалавецтва выдатнаю пясочніцаю, каб напрацаваць методыкі адказу на новыя выклікі. Ці напрацаваліся яны? Усе мы, верагодна, праверым бліжэйшым часам. А пакуль што я раю вам сачыць за навінамі пра круізны лайнер МВ «Гондіус» і не хаваць далёка санітайзеры, ультрафіолетавыя лямпы, рэспіратары FFP3. Бо будучыня яшчэ прымусіць вас дбаць пра свой санітарны суверэнітэт і рэспіраторную гігіену. Да пабачення ў эфіры. І сачыце за лікам бактэрыяў, а не банкнотаў. Сергей, а ці ёсць такое меркаванне, што гэта ўсё змова бig-фармы, фармацэўтаў, не? Я чуў дзесьці такое. Ніякіх вірусаў не існуе, але... Сказаў табе, гэта не змова. Я сказаў пра тэорыі змовы, яны не патрэбны. У той сітуацыі, якая зараз складаецца з-за кліматычных зменаў, ніякія тэорыі змовы не патрэбны. Яны выглядаюць намнога прасцей, чым тое, што адбываецца ў рэальным жыцці. То бок, мыць рукі, не цалаваць таго, хто цалаваўся з нейкімі пацукамі, не мацаць ад жывёлінаў нейкія там часткі у таго, што ад іх застаецца, і заўсёды... Часта мацаеш часткі ад жывёліны? У каго ёсць жывёліны, тыя мацаюць. Не трэба. Трэба заўсёды пільнаваць за сваім здароўем. Будзем спадзявацца, што не будзе яшчэ адной эпідэміі, пандэміі, і ўсё будзе добра. Я гляжу на Сергея і бачу, што будзе. Дзякуй вялікі. Ну, такі, які свет, такія навіны. Так, не мы такія, жыццё такое. Сапраўды. А зараз яшчэ і Вольга Старасціна дадасць нам вось гэта навіны з будучыні. Нават не ведаю, ці хочацца ведаць, што там у гэтай будучыні. Палітыкі не багі. З іх можна жартаваць і можна задаваць нязручныя пытанні, і трэба нагадваць пра памылкі. Бо палітычныя дзеячы, як і празмерна багатыя людзі, медыя і тэхнамагнаты моцна ўплываюць на нашае жыццё. Але ёсць яшчэ адна сіла, якая ў будучыні, магчыма, стане ўплываць на нас нават больш, чым усе яны разам. Звычайныя жывёліны, або мы не гатовыя да будучыні. Так называецца інсталяцыя амерыканскага лічбавага мастака Майка Вінкельмана, вядомага як Біпл. Па берлінскай галерэі шпацыруюць робасабакі з рэалістычнымі тварамі Ілана Маска, Джефры Безаўса, Пікаса, Энді Оргала і нават Кім Чен Іна. Яны рухаюцца па зале, стараюцца не сутыкацца адзін з адным, разглядаюць людзей і фатаграфуюць усё навокал. А потым самае нечаканае – выдаюць раздрукоўкі ў стылі таго чалавека, чый твар у іх на корпусе. У гэтай працы ёсць сур'ёзная ідэя. Раней наш погляд на свет змянялі мастакі. Яны дапамагалі людзям лепш пабачыць рэальнасць. А сёння тое, што мы бачым або не бачым, усё часцей вызначаюць алгарытмы. Гледачы падыходзяць, смяюцца, здзіўляюцца, а потым пачынаюць задумвацца. Хто іх фатаграфуе? Куды трапляюць гэтыя выявы? І хто ўвогуле гэтым кіруе? Кожны робот мае сваё поле ўвагі, памяць, назапашаны імі досвед становіцца часткай велізарнага архіву. Я ўсё яшчэ пад уплывам таго, што Сергей Бесараб распавёў, я больш не магу ні пра што думаць. Пра пандэмію? Вірус? Так, пра ўсе вірусы свету. Часткі жывёл? А людзі пішуць у каментарах, там, што типа жах. 9 траўня. Давай. Мы ж пыталі пра травень. Так, ну і што ж, каментароў трэба адзначыць вельмі шмат. Людзі вельмі ўзяліся за гэтую тэму. Тэма такая, разумею. Пакуль не назіраю ботаў чамусьці, але ну добра, пачакаем. Яны на парадзе. Ребята, вы праспалі там
вымова. Карацей, 9 траўня гэта дзень, калі святкуюць і выпіваюць тыя, хто да свята не мае ніякага дачынення. Як у любое свята, як на 8 сакавіка, ўсё нармалёва. А давайте так, калі вам падабаюцца, як мы каментуем ваши каментары, ставце падабайкі адразу зараз у чаце. Увогуле ставце, без умоў ставце падабайкі. А як там што грошы можна пералічыць? Так, вечная падзяка абаронцам радзімы, вечная памяць бязвінным ахвярам страшэннай вайны. Хай будзе мір і смерць ворагам. Все так. Пра лецішча нам пішуць шмат за базавую за Менскам, так мы трошку узгадалі. Яшчэ мне вельмі спадабалася, як пішуць пра тыя лецішчы, мы казалі пра вёску ў першай частцы нашай праграмы, пішуць, не прадаецца хата бацькоў, толькі калі за одну базавую. Добра. А у нас быў жарт, не прадаецца хата бацькоў, а Віталь Карпанаў яшчэ як прадаецца. Прадаецца, таксама добра. Такія мы добрыя людзі, вельмі любім жартаваць. Зараз у галаве загучала, не прадаецца хата бацькоў. Зенон Станіславович сказаў, што файная песня і нармальныя хлапцы. Пытанняў няма увогуле. Віталя. Прывітанне. А вось мне цікава, колькі разоў на год і пры якіх абставінах людзі, якія здымаюць на тэлефон салют 9 траўня, яго пераглядаюць? Мне таксама. Вечнае пытанне. Мне таксама. Які шум мора, калі людзі здымаюць? У мяне няма адказаў, але я не ведаю чаму. Аўтаматычна, механічна, рука сама. До рэчы, мора я пераглядаю. Я пераглядаю кветкі і мора, а вось салют я ніколі не здымала. Мяне пераглядай у сваім тэлефоне. Хопіць гэтага вось сямейныя, вось гэта узы. Далей. На 90% быў упэўнены, што Зяленскі не будзе лупіць па Москве. І не таму, што спужаўся. Хутчэй за ўсё нехта папрасіў, але спадзяюся, што Мадзяр, это кіраўнік дронавага войска. Выплачным. Спадзяюся, што Мадзяр выканае сваё абяцанне поздравить. Ну, будем поглядеть. А мы сможем с вами у жывым эфіры паглядзець, калі нешта здарыцца. Таму давайте, калі ласка, каб натхніць яшчэ больш вас сёння. І павіншаваць усіх з 9 траўня. Украінскі кліп. Давайте паглядзім хардкіс. Хай на душы будзе так на сэрцы, які цёплае. Паглядзім, што будзе з гэтым парадам. Crying for tenderness. How much price if you wouldn't care what you hated me? I'm trying to freeze the colors of universe.
Выглядите Шановное раніцу з господарство. Белсатом. Я ось у тэлебачанні мяне Кацярына паказваюць. Раецкая, гэта з вами Дзяніс Дудзінскі. Крыху пазней, як мы абяцалі, да нас завітае эксперт, з якім мы абмяркуем сённяшні парад у Москве. Я Нават у хотела, каб Москве. нам поставили падабайкі. Вось Кажы пра зараз, у падабайкі. гэтым эфіры. Усім нам па падабаечцы. Вось там паліцца ўверх, як кажуць блогеры. Калі ласка, зрабіце гэта зараз. Але пачнём мы другую гадзіну нашай праграмы з іншай тэмы, больш прыемнай. Пагаворым пра нашу любімую культуру. Да нас завітаў музыка, даследчык дударскай традыцыі Яўген Барышнікаў. Вітаем! Жень, вітаем. Падабаечку Яўгену, калі ласка. Заўсёды прыемна. Чалавек, які прасоўвае беларушчыну, беларускую культуру. І вось Прапіхівае нават Прапіхівае. Праз тыдзень будзе ноч музеяў і ў Варшаве у музеі вольнай Беларусі адкрыецца выстава пад назваю «Дуды. Музыка мінулага і сучаснасці». Па-першае, распавядзі, хто прымае ўдзел у гэтай выставе, што за выстава? І навошта, вось як ты кажа, прапіхваць дуду? Ну, яе не трэба прапіхваць апошнія 150 гадоў, она прапіхнутая вся. Уже ведаем. Уже до нас, да. Все уже прапіхнули до нас. Ситуация такая. Город-герой Варшава падтрымаў музей вольнай Беларусі з праектам выставы пра дуды і в ноч музеяў. Это першы раз, калі беларускі музей удзельнічае в ночы Варшавы. Ну, это как бы статусная штука. Ось. І, ну, я думаю, что улады Варшавы зрэагавалі на словазлучэнне дуда і мінулае. Магчыма. Прыгожа. Магчыма, я думаю, што выстава будзе пра нешта іншае. То бок маем на ўвазе Анджэя Дуду. Мы нічога не маем. Не, яны маюць на ўвазе Анджэя Дуду. Зразумела, ну ёсць такі. І концепция выставы. Выстава будет называться «Музыка и сучасность», вот это вот все, это назва проекта. А выстава будет называться «Дуда, история и символ». Тому, что дуды у белорусской культуры уже сярэдзіны 19 стагоддзя функцыянуюць як культурны сімвал, як адзін з нацыянальных сімвалаў. І это гісторыя, которая будзе распавядацца на этой выставе. То бок, калі вы ўзгадаеце, не знаю, першыя літаратурныя творы, там Паўлюк Багрым які-небудзь, заграе жа хлопча малы, там, а я заграю у дуду, бо ў крошыне жыць не буду. І яна паўсюль там прысутнічае ўсё 19 і пачатак 20 стагоддзя. І пасля вайны другой дудары сканчаюцца, ну, выміраюць проста ад старасці. І некалькі дзесяцігоддзяў дуды няма, яна знікае. І толькі 80-е гады пачынаецца адраджэнне, і некалькі пакаленняў ўжо майстроў, энтузіастаў, музыкантаў, яны эту штуку адраджаюць. І это фактычна паспяховы кейс адраджэння, такого, ну, прям класічнага адраджэння, што штосьці было, потом оно знікла, а потом яго аднавілі. І наратыў выставы, гісторыя, которую мы хочам расказаць, это пра тое, як міф пра дуду узнік і як ён выжыў, хаця інструмент сам знік, але па выніку гэты міф прывёў да адраджэння інструмента. Это как бы такая вельмі цікавая гісторыя, ну, агулам еўрапейскім кантэксце. І плюс мы хочам паказаць яшчэ нашы дуды ў кантэксце цэнтральнаеўрапейскім. То бок будуць таксама экспанаты дуды польскія, некалькі варыянтаў, некалькі дудаў. А як увогуле можна адрадзіць тое, што знікла? Гэта якісь малюнкі? Адраджалкай. Я разумею, малюнкі, што гэта, дзе знайшлі? Міфы, малюнкі? Ну вот это каля 30 музейных экспанатаў зараз нам вядома у розных музеях, притом што пераважна не ў Беларусі, хаця яны паходзяць з Беларусі, але это там Москва, Піцер, Вільня, расцягнута ўсё. Потым апісанне, малюнкі сапраўды, фотаздымкі. Напрыклад, у міжваенны час, у 20-30-е гады, ўжо савецкая ўлада вельмі актыўна цягала гэтых дзедоў з дудамі на самадзейнасць. Какие-то там алімпіяды самадзейнасці калгаснікаў, яны ездзілі там на ВДНХ ігралі, ёсць гісторыя, там, дзе дудар з-пад Себежа іграў, там, дзе-то Будзёнаму. Ну, то бок, ёсць свая, як бы, гісторыя удзела гэтых дудароў у вельмі маштабных падзеях, узроўню, там, еўрабачання цяперашняга. То есть дзед з вёскі, да яго прыходзяць і кажуць: так, Іванович,
Трэба, знаешь, да, партия сказала. Он такой, ну ладно, типа, ну мне тут корову треба пасти. Не-не-не, Иванович, короче. Не-не-не. И этот дед едет там куда-нибудь на Евробачение, там где делегация белорусской, там, этой Советской Республики, 250 человек, какие-то хоры, какие-то танцоры, там пограничники, там была, межвоенный час, Беларусь была такая республика пограничница. И на ВДНХ стоял, например, там на увоходе стояла рабочая колхозница, а каля белорусского павильона стоял пограничник и колхозница. И вот это все, там целая программа, там какие-то режиссеры, все. И вот в этой программе там два деда выходят такие с дудами, пилик-пилик. Мы хотели, как два дудара стояли. 16 траўня. 16 траўня ў ноч музеяў, гарадская ноч музеяў, будзе адкрыццё выставы. То бок з 4 гадзін мы пачынаем дуды, музыка мінулага і сучаснасці. Да, это и вот эта вот падзея. Там будуць, значит, адкрыццё, там будзе парочка куратарскіх экскурсій. То есть меня запросили куратарам этой выставы. Я вот эту концепцию как бы вываливаю. Вось. І ўвечары, ну, уже ближе до ночи, з 11 до 2 ночи будзе канцэрт і танцы пад дуды. Будуць беларускія дудары, будуць некалькі польскіх дудароў. Бок граць будуць. Будзе дискотека. А што мы пачуем, калі ласачка? Вось мы зараз бачым гэта дуда. Денису не давайте. У той час уже нарабіў траўмаў псіхалагічных нам усім. Давялося дуду вадзіць да тэрапеўта, да. Дискотека будзе выглядаць прыкладна так. А як ви розумієте, коли у вас скончиться там уже повітря унутрі, там чуєте? А у мене скончиться повітря внутрі, я зрозумів. Дякую велике. Мені сподобалось. Я пропоную не спинятися. Прийдеш на дискотеку. Конечно, я уже так робила. Я пропоную не спинятися. У Дуде, у Волынцы заўсёды падабаецца вось гэты нізкая, упэўненая, нізкая. Упэўныя нізкія рэчы, ты любіш. Сам так размаўляеш. І яно не мяняецца. Яўген, дякую вялікі. Я хочу просто, каб мы адразу перайшлі к нашай Анне Прышывалкі. Мне падаецца, вось пад гэту музыку, пад гэты вайб. І вы якраз будете распавядаць таксама, ну, гэта свайго роду дыскатэка. Калі ласка, Ганна Прышывалка. Дякую, Яўген Барыш, што быў з намі. А вось Ганна Прышывалка распавядзе пра нешта яшчэ вельмі цікавае. Што ж гэта будзе? Так, вітаю, сябры. Сёння абмяркуем галоўную модную падзею года баль Мэт-гала. Традыцыйна ён праходзіць у Нью-Йорку у музеі мастацтва Метраполітан у першы панядзелак траўня. Дабрачынны вечар на падтрыманне інстытуту касцюму балем адкрывае новую штогадовую модную выставу. Сёлета яна прысвечана ўзаемадзеянню моды і мастацтва, ды разважае пра тое, як уплывае мастацтва на моду і мода на мастацтва. Акрамя таго, выстава разглядае цела чалавека як палатно для стварэння модных твораў. Цікава, што манекены розных абрысаў і формаў, а замест твару іх люстэркі, што дазваляе кожнаму гледачу, зазірнуўшы яго, прымерыць цела і строй на сябе. На цяперашнім Мэт-гале дрэс-код быў шчыльна звязаны з выставай. Вобраз павінен быў раскрываць канцэпцыю цялеснага даследавання і інтэрпрэтаваць форму самавыяўлення як арт-аб'ект. У выніку частка вобразу знакамітасці на чырвоным дыванку выглядала як рэферэнсы да твораў мастацтва. Напрыклад, у Сабрыны Карпентер, Гантер Шэйфер, Анок Я, Паломы Элсесер, ды і іншых зорак кіно і шоу-бізнес. Частка вобразаў выглядала як канцэптуальныя сілуэты «naked dress» з даследаваннем цела і фігуры чалавека. Такія вобразы прадэманстравалі Бэд Бані, Доджа Кэт, Карді Би і Кім Кардашьян. Трэба адзначыць, што гэта быў адзін з самых вольных дрэс-кодаў за апошнія гады, бо ён не задаваў канкрэтнай эпохі або вузкай тэмы. Хутчэй даваў бязмежную, як само мастацтва, прастору для праявы крэатыўнасці і арыгінальнасці.
Але не ўсе госці трапілі ў тэму і быццам паленаваліся пафантазіраваць і прыйшлі проста прыгожыя. А хтосьці, відавочна, перабраў з крэатывам. Напрыклад, Мадонна, якая з цэлай світай увасобіла карціну «Спакуса святога Антонія» Леоноры Кернгтон. Гайдзі Клюм прыйшла, перанесла сваю звычку пераўвасабляцца з Хэллоуіна на Мет-галу і сталася статуяй. А Эйлін Гу прыйшла ў сукенцы з мыльных бурбалак. Ну і давайце абяром топ-3 самыя прыгожыя вобразы і адначасова тыя, якія трапілі ў дрэс-код выявы. Першая хай будзе Рыяна, ейны вобраз з куцюрнай калекцыі Мейзон Маржеля у выкананні Глена Андерсона, што сапраўды выглядае як арт-аб'ект. Эмма Чэмберлейн проста пакарыла ўсіх вобразам ад Мюглера, які выглядаў як ператвораная ў сукенку палатно пэндзля Ван Гога. І, мабыць, я бару Сабін Гетці у кастамным куцюрным вобразе ад Ашы Студіо. Фантастычна прыгожа і цалкам адпавядае дрэс-коду. А які вобраз спадабаўся вам больш за ўсё? Пішыце ў каментарах. Дякую, Ганна. Дякую. Мяне, канешне, не пыталі, але мне больш за ўсіх падабаўся Кэці Перрі, бо у яе быў такі на твары, як пра фехтаванне такая маска, яна была ўся для інтравертаў лепшы варыянт. Фехтаванне іншае. Не перашкаджанне, ты нічога ў стылі не Прабач, прабач. Дзякую вялікі, Ганна, гэта было цікава, гэта было вельмі модна. Нас чакае паказ фільма, дзе Каця Андрэева глядзіць вось пра сябе гэты фільм такі. Давайте паглядзім гэта відэа. У жыцці кожнай стужкі ягоны найважнейшы дзень гэта прэм'ера. У жыцці нашай стужкі самы важны дзень гэта менавіта сёння. Наша ганаровая госця, асоба, якая вырашылася паглядзець гэты фільм. Упершыню тут разам з вами Кацярына Андрэева. Здравствуйте. Здравствуйте. Может, лучше в багажник? Нет, спасибо. Едем дальше на Черенкова 62. Не глядзячы на абстрэл і жорсткасць, з якой дзейнічае АМАП, людзі не ўцякаюць. Яны становяцца ў сцэпку насупраць узброенага АМАПу. Дзякуй табе, што ты змагла распавесці гісторыю усіх нас праз гісторыю гэтай пары Іллі і Лены. Для мяне было вельмі цікава паглядзець сваімі вачыма на тое, што адбывалася ў маю адсутнасць. Было вельмі балюча глядзець на кватэру пасля обшуку. І калі былі кадры затрымання Ігара, я проста адвярнулася. Спадзяюся, што ты не пакрыўдзілася, але вось гэтыя некалькі секунд я проста павярнула твар ад экрану, таму што не магла глядзець. Наколькі вам падалося, той вобраз адпавядае, на ваш погляд, вашаму характару, вашым памкненням? Атрымалася вельмі, дарэчы, больш праўдападобная Лена, чым я чакала. Вельмі добра і яскрава ўдалося перадаць эмоцыі падчас стрыму. Калі казаць пра эмоцыі, вельмі закрануў той момант, дзе ў расфокусе паказана, што Ігар плача. І я б хацела ў яго запытаць, ці сапраўды такі выпадак быў. Але на 80% эмоцый у фільме адпавядаюць маю сапраўду. Для мяне вельмі важна скарыстацца такой магчымасцю паказаць гэты фільм менавіта цяпер, калі рыхтуюцца чарговыя вызваленні палітвязняў, каб прыцягнуць увагу да ягонага кейсу. І я б хацела проста цяпер, калі можна, перадаць гэты партрэт спадарыні Святлане Ціхановскай. Юлія, беларуская журналістка. Юлія, дзякую вялікі. Дзякую bardzo. Там я думала, што буду больш неяк эмацыйна ўспрымаць, але мне ўдалося стрымаць гэтыя эмоцыі. Я думаю, што шмат у чым калоніям, не хочацца казаць, дапамагла, але яна спрыяла майму уменню стрымліваць свае пачуцці. Мара просила, чтобы я убери пафос. Убери пафос. У меня еще очень много сыграл мой азарт. Я просто очень азартная. Такая мягкая, видно, что вы здесь.
гэта было вельмі цікава, як Каці, як яна паглядзець фільм, бо яна у розных інтэрв'ю казала, што, мабыць, паспрабую, а мабыць, не буду. То бок гэта цэлая рэфлексія, такая псіхалагічная таксама прапрацоўка таго, што з ёй адбылося, але ўжо без яе апрацаваная вачыма рэжысёркі і іншых актораў. 5 год. То бок і гэта яе гісторыя, на якую ты нават ты нават не ведала, што яе пра цябе пішуць, а яе напісалі і зрабілі. Як яна казала, першай часткі села, калі ёй было 27 год, выйшла, калі ёй 32 гады. І хадзіла, не гледзячы ў люстэрка. Так. Ну, эта гісторыя таксама вельмі падобна на Максіма Знака, які выйшаў і пабачыў, што яго на спектакль уже абкалісіў там, да, замежжа і так далей, і сам паглядзеў упершыню. Вельмі цікавыя гісторыі нашай сучаснасці. Але наша сучаснасць яшчэ ўсё яшчэ... Так, у нас пішуць пра парады, пра салюты. Глядзіце парад. Ён зараз Мы ідзе. глядзім. Так, я бачу. Давайте пакуль откладзем каментарый, але паглядзім. Какая тут? Это не Барышнікаў. Барышнікава ў нашым эфіры была лепшая. Дуда, конечно. Дуда, гэта не Дуда. Гэта нешта... І нашмат цікавейша. Ну, добра, пад гэты фончык мы трошку... Я не... Чытай каментары, я буду глядзець, як яно там все... Салюты, кажуць, мы не глядзім. Не разумею, што там прыгожага. Глядзець, як у неба выстрэльваюць твае падаткі. Грашыма, я таксама... А маглі б МРТ у некую бальніцу паставіць. Так. Ой, вот... не разумею. Вось гэтае пытанне. Ну, чаму гэта адно, гэта другое? Мне не падабаецца параўнанне, нібыта, а дзеці ў Афрыцы галодаюць, але пра тое, што гэта вось проста грошы, вот нікуды, ну бо гэта не кветкі, не дрэвы, не нешта тое, чым можна ад чаго асалоды, гэта не асалода. Але ж калі будзе наша перамога, мы выбухнем. Мы не будзем мы выбухнем. Без вы. Мы выбухнем. Добра. Мяне не вучылі спыняць канфлікты, але я паспрабую. Бачыце, стала трошкі затупіць і адразу... Палкі ў іх не смяротныя, а насельніцтва, якое вымярае. Непатрэбнае, так, насельніцтва непатрэбнае. Для мяне 9... Вот таксама супала з маёй думкаю, піша Жыт ТВ. Для мяне 9 траўня гэта заўсёды маўклівая памяць. Бацькі даставалі да партрэту бабулі і дзядулі іх ўзнагароды і ціха паміналі. Нават тыя, хто перажыў гэтую вайну, паклалі на гэта сваё жыццё. Я таксама, дазвольце, узгадаю свайго дзядулю, які таксама прайшоў у вайну. Яны на 9 мая разам са вясковыя людзі абсалютна беларускамоўныя. На 9 мая яны проста прыходзілі, збіраліся ў грамадзянскай вопратцы, але з медалямі, са сваімі таварышамі, выпівалі зусім трошку і разыходзіліся. Гаманілі нешта пра штосьці сваё. Я ўжо не памятаю, быў малы, але... І ніколі нам, унукам, не расказвалі, не распавядалі штось там. Ніколі не было такого. Таго, як гэтая памяць сапраўды існуе ў сэрцах і якія жахі. Вось гэта адсутнасць рамантызацыі вайны, гэта якраз яна выхоўвае тых, хто разумее, што такое цяжкасці вайны. А рамантызацыі, вось гэта вот, мы такія гераічныя, мы ідзем яшчэ раз на Берлін, яна выхоўвае якраз... Таму мы і кажам, што гэта, што зараз адбываецца, гэта не перамога, гэта не дзень перамогі, гэта пабедабессі. А мусіць быць зараз што днём адбываецца. памяці. Зараз што адбываецца, і вось гэта дзень памяці, і піша каментатар, гэта дакладна не пра п'яных можам паўтаральшчыкаў па ўсім горадзе, не пра ряжаных, гэта пра памяць, боль і удзячнасць. Цывілізаваны свет учора адзначыў той дзень. Сёння ж нейкім чынам не варта ўзгадваць 9 траўня ва ўнісон з балацянымі. Людзьмі з балотамі з усходу. Так мяркую годным. Вось так яшчэ меркаванне. Той, хто клее на машыны, на лепкі, можам паўтарыць, гэта з той жа клінікі, дзе з аўтаматам без ражка бегаюць. Людзі. Як людзі. Якія неспадзянкі могуць адбыцца? Некто АГЛ, лясніца на Краснай плошчы, можа быць. Хтосьці думае, што парад пройдзе без здарэнняў. Ну, а хто прыехаў у Беларусь, Лаос, Малайзія? І хтосьці чацвёрты. Не, ну там Абхазія, Асетія, гэта зразумела. Не паважаеце. Не Эрытрэя, не Сомалі не прыехалі, на жаль, мы не разумеем чаму. А Казахстан, Туркменістан. Мажліва, штосьці. А яны прыехалі таксама. Там 6 краін. Дзесьці так. Вельмі хутка, праз некалькі хвілін мы абавязкова пагаворым пра парад, што зараз адбываецца ў Маскве, што будзе адбывацца ў Мінску. Паглядзім так абавязкова. А зараз давайте набярэмся сіл разам з Пітам Паўлавым. Набірайцеся, калі ласка, набірайцеся. Моя павага. Прывітанне, я Піт Паўлаў, беларускі музыка, мне 59 год, і гэта праграма «Мацоўня Піта» для Белсата. Сённяшні выпуск будзе прысвечаны
самому галоўнаму практыкаванню присяданням. Присяданні будуюць падмурак сцягліцаў. Самыя вялікія цягліцы вашага цела гэта сцёгны і лыткі, і ягадзіцы. І вось все гэтыя цягліцы трэніруюцца присяданнямі. Якая тэхніка присяданняў? Першую чаргу традыцыйныя присяданні. Ногі на шырыні плеч і калені накіраваныя туды, куды накіраваныя носки, а носки крыху развернутыя вонкі. Галоўная памылка пры присяданнях – гэта калі калені ідуць унутр. Вонкі яны рэдка ідуць, але яны ідуць внутрь. Гэта досыць траўматычна. Напружваеце спіну, напружваеце жывот і сядаеце, нібыта вы сядаеце на зэдлік ці ў крэсла. Вось гэты кут мусіць быць 90 ці яшчэ вастрэйшы. І глыбока там не затрымліваемся. Можете для раўнавагі выставіць наперад рукі. Калі вы хочаце ускладніць сабе жыццё, існуюць некалькі варыянтаў больш складаных. Напрыклад, ёсць варыянт сумо присяданні. Яны робяць нешта такого кшталту. І вось такім шырокім пастановай робяць прысед глыбокі. І зноў потым робяць нешта такого кшталту. Так званыя ніндзя присяданні. Гэта вышэйшы пілатаж. Яны могуць быць зроблены без падтрымкі і, як у маім выпадку, з лёгкай падтрымкай. Проста каб захоўваць раўнавагу. Бярэце і присядайце. Тэхніка вся тая ж самая, але ўсё значна больш складана. Гэта была мацоўня Піта. Мацуйцеся і ДПБЧ. Ну, вы разумеете, сами мы не будем распавядаць про 9 траўня і пра парад. У нас ёсць спецыяльны эксперт, чалавек, які разбіраецца ў прапагандзе, антыпрапагандзе, усім гэтым, як кажуць, пабедабесе таксама. Зараз усё распавядзем. Так, зараз у Москве ўжо ідзе парад. Так, мы бачылі, там нейкую атрымліваюць старыя людзі асалоду. Давайте разбірацца, чаму парады такія важныя для аўтакратаў. І з намі у студыі наш калега, наш сябра, медакансультант Паўлюк Буковскі. Калі ласка, давайте же разбірацца з усім гэтым. Паўлюку, вітаем. Вітаю, У чым сэнс парадаў? Ну, увогуле, парады важныя не толькі для аўтакратаў, гэта увогуле рытуал, які можа аб'ядноўваць грамадства. Проста аўтакраты яго выкарыстоўваюць на сваю карысць. Аб'яднанне можа быць або грамадства, каб все былі разам, або будьце за мной за павадыром. Ну, тут у дадзенай сітуацыі ёсць магчымасць не толькі аб'яднаць за павадыром, але яшчэ і паказаць, вот тыя, што ходзяць, падтрымліваюць дзяржаўную ідэалогію, ходзяць на парады і так далей, это нашы, это правільныя, а вось тыя, што не робяць гэтага, яны сумнеўныя, магчыма, ворагі, магчыма, калабаранты, магчыма, яны і гэтак далей. Лакмусовая паперка такая. Так. Але ёсць іншае выйсце, можна зрабіць, як Владимир Зеленскі. Мне падаецца, гэта проста мае апладысменты. Учора апублікаваны на яго сайце быў указ прэзідэнта Украіны. Указ, читаю по-украински. Указ президента Украины номер 374 про проведение параду в місті Москві. Враховуючи численні прохання з гуманітарною метою, окресленою в перемовинах з американською стороною 8 травня, постановляю дозволити 9 травня року такого-то провести парад в місті Москві Російська Федерація. Ну і далей удакладненне пра тое, што калі караценька перакладаць, ну не будзем бамбіць вось гэтую чырвоную плошчу, дазваляем вам, шановныя, пагуляцца ў вашай гульні. Там адліпа. І вось зараз адбываецца парад. Што гэта? Гэта тролінг такі? Ну, гэта ж не палітычны крок. Гэта паліттэхналогія, гэта сарказм. Безумоўна, тролінг, гэта, безумоўна, проста прыгожы жэст. Гэта мае сімвалічнае значэнне, але палітычнага ваеннага значэння гэта, безумоўна, не мае. Мы можам быць упэўненыя, што
Нягледзячы на гэты указ, расійскае міністэрства абароны і там іншыя структуры працягваюць вельмі клапаціцца тым, каб дроны не заляцелі на Красную плошчу. Ты казаў спачатку, што парады праводзяцца не толькі ў аўтакратыях, у дэмакратычных краінах таксама. Які сэнс? Вось, зразумела, з аўтакратыяй усё зразумела. Мы разам, мы вялікія і гэтак далей. А сэнс у дэмакратычных краінах? Ну, вось мы бачылі, напрыклад, парад у Злучаных Штатах Амерыкі. Ну, такое. Не абавязкова это можа быць парад, хаця бывае парад. Бывае урачыстае мерапрыемства, якое аб'ядноўвае людзей. Напрыклад, учора Макрон ускладываў кветкі да магілы невядомага салдата, да помніка Дэ-Голю. І гэта было мерапрыемства, якое дапамагае памятаць пра тое, што было. Ну, гэта палітыка памяці, і гэта нармальна. Даволі часта парады перакрыжоўваюцца з палітыкай памяці, але тут узнікае пытанне. Парад, ну, гэта гонар, мы павінны чымсьці ганарыцца. Мы павінны быць перакананыя, што тое, што мы паказваем, яно выклікае захапленне, але можаце прыгадаць парады, якія былі ў Мінску недзе ў 15-14 годах, калі там керамін правозілі прадукцыю і гэтак далей. Гэта выглядала не зусім зразумела. З аднаго боку, это дасягненне народнай гаспадаркі, а з другого боку, якое дачыненне это мае да Дня незалежнасці або да Дня перамогі? А якую вось галоўную мэту прапагандысцкую спрабуе неяк падкрэсліць для грамадства дзяржава? Вось, напрыклад, тое, што мы называем пабедабесие, ці тое, што называецца... Ёсць розніца пабедабесие, патрыятызм ці свята памяці. Вось якая асноўная, напрыклад, у Пуціна, у расейцаў, у Крэмля мэта? Што яны хочуць сказаць грамадству? Ну, насамрэч, яны будуюць гісторыю чорна-белую. Была перамога над фашызмам, это мы перамаглі, і мы воевалі, вот як уже зараз перыядычна гучыць нават у беларускіх некаторых каналах, з аб'яднанай Европы. Ну, бо Гітлер — это аб'яднаная Европа. Але насамрэч, а што ў гэтай Европе было? Не было тых, хто воевал з Гітлерам? Можа быць, былі тыя, што пачалі воеваць з Гітлерам раней за Савецкі Саюз. Тут все складана, але калі будуецца такая карціна свету, яна можа быць даволі пераканаўчая, бо яна накладаецца на тое, што выкладалі дзядам, бацькам, а цяпер дзеці ў школьных падручніках бачаць прыкладна адно і тое ж. І калі не вдавацца в падрабязнасці, калі ўжо згубілася сувязь пакаленняў, бо ну, вот колькі зараз ветэранам вайны, вот недавно былі дадзеныя, апублікаваныя, там 91, 97 гадоў, это тыя, хто зараз застаўся жывы. А колькі ім было тады? Гэта былі вельмі маладыя людзі. І такіх людзей мала засталося. Это сотні чалавек, тых, хто могуць жывую памяць перадаваць у сям'і. І вось калі гэтая у сям'і памяць, нітачка памяці губляецца, то можна ўкласці розныя сэнсы. І вот Пуцін, кремлёвская прапаганда, Лукашенко, беларуская прапаганда, яны будуюць розныя карціны свету, але яны синхронизаваныя ў значнай ступені, яны абапіраюцца на савецкі міф пра Великую Отчинную войну, яны абапіраюцца на подвиг советского народа, правда, зараз это уже в России это русский народ, в Беларуси это все еще советский народ узгадывается, але ў Беларусі з'явіліся дадатковыя накірункі, геноцид беларускага народа і гэтак далей. То бок, насамрэч, вот эта вот палітика памяти аўтакратаў і Пуціна і Лукашэнкі трошки адрозніваецца. А чаму менавіта Великая Отчинная? Для Беларусі, зразумела, у нас ёсць гэта вось кожны чацвёрты, партызаны, культ беларускага народа, як і яго подзвіг, і сапраўды кожная сям'я разумее, што гэта было. Але ў Расіі ёсць удзел там і Першая мировая, і яны там усялякіх там гераізмаў панарабілі. Вялікая краіна, шмат было войнаў. Чаму яны ўсё роўна абіраюць Великую Отчинную войну? Ну, глядзіце, насамрэч, Першая сусветная вайна для России не такая пераканаўчая для прапаганды, яна вельмі важная для таких вот крайних патрыётаў, а для астатніх, ну, гэта ж было разбурэнне імперыі. Это ж было, ну, фактично параза ў вайне. Нягледзячы на тое, што Антанта перамагла, але это была параза ў вайне, бо Расія не здолела пакарыстацца пладамі гэтай вайны. Увогуле было же пытанне, ці не дойдуць да Масквы гэтыя розныя супастаты
з розных бакоў. Все вельмі складана. І То бок гэта грамадзянская не вайна пра памяць, не пра тое, як пакутвалі людзі, то бок яны Не, ў першым безумоўна. ряду пакутвалі, а Для іх пра тое, важны што міф пераможны. перамога. Як са святкаваннем 23 лютага, якое фактычна прыдумана з нічога, хутчэй нават з таго, што была параза краснай арміі ад нямецкіх захопнікаў у той момант. Неважна. От для беларускага боку ёсць іншы важны момант. Памятаеце, можа быць, яблыневыя кветачкі з'явіліся ў 14-15 годах. Так. Беларускі бок, рэжым Лукашэнкі спрабавалі трошкі аддаліцца ад георгіевскай Таму не пайшлі так хустачкі георгіевскія. Так. Але пасля 22-го года і вот асабліва зараз ужо асабліва не адмаўляюцца. Беларускія чыноўнікі ўсё ж такі будуць з яблыневым кветачкамі, але ўжо ёсць і бессмяротны полк, вот в Гомелі, напрыклад, і все там падобнае. І гэта все разам працуе ўжо такое. Ну, мы не можем вам забараніць хадзіць з Хаціце рабіць. Хаціце рабіць, але это робяць рускія, расійскія структуры Россотрудничества і так далей, рускія дома ў розных гарадах Беларусі, але беларускія чыноўнікі просто не пярэчаць гэтаму. Раней пярэчылі. Трэба нагадаць, што краіна, якая прайшла ўсю вайну ад 1 верасня 39 года по 2 верасня 45 года, гэта Великабрытанія. Вось краіна, якая была... З чаго ўсё пачалось і на чым ўсё скончылася? Скончылася на Японіі, Так. Але учора святкавалася заканчэнне Другой светнай вайны на еўрапейскім кантыненце. На еўрапейскім кантыненце, так. І вось яшчэ такая цікавостка. Тэрмін «победобесие» был придуман российским святаром Георгием Митрофановым у 2005 году, и потом он набыў распаўсюджванне у 2014 году у сувязі з варваннем, з анексіяй Крыма. России. Вось такая... Гэта сапраўды з'ява. Яна вось тычыцца... Я памятаю заўсёды гэтыя налепкі «На Берлін можем повторить». Гэта ніколі ты не можаш сабе ўявіць, што нехта ў сваім мозгу можа такое зрабіць. Хто ты такі, каб нешта там паўтараць? Гэта чыста расійская такая? Не зусім, не толькі чыста расійская, але гэта тэхналогія, якую выкарысталі расіяне, бо, у прынцыпе, ёсць такое адчуванне, вот мы перамаглі, але мы жывем горш. Мы перамаглі, але што мы маем? Ну і гэтак далей. І тут вот трэба чымсьці ганарыцца. І калі падкідваецца ідэя, што я магу ганарыцца, седзячы на канапе, нічога не робячы, і, можа быць, працуючы толькі для того, каб заплаціць за кватэру і за ежу, асабліва нічога не значу ў гэтым быццам бы жыцці, мне трэба на нешта абаперціся, бо мне трэба свая значнасць. Вот мне прапануюць нейкія варыянты. Мне не прапануюць варыянт палепшыцца, вырасці, дасягнуць чагось. Мне прапануюць далучыцца да таго, што было зроблена іншымі. Стаяць на плячах гігантах — это заўсёды нармальна было, это выкарыстоўваецца дзе заўгодна, але тут стаяць на плячах перамогі продкаў і ганарыцца тым, што ў мяне былі такія продкі. І гэта не супярэчыць таму, што мы вучым у школе, што нам закладваць літаратуру ў галаве, але ці ёсць тут магчымасць майго паляпшэння, майго росту. І тут хутчэй аказваецца, што я такім чынам падпісваюся пад то, што мне прапанавалі, і проста ганаруся без стварання чагосьці канкрэтнага. У выніку такое працуе, бо калі б нам прапанавалі ганарыцца тым, што я вывучыў ядзерную фізіку, то, напэўна, было бы больш складана. А ці акрамя вось гэтых кветачак яблыні ёсць нешта аўтаномнае ў беларускай прапаганды, чым яны могуць адрознівацца ад расійскага ракурса? Нешта, у чым Беларусь у гэтай сваёй памяці ці пераможным нейкім прапагандысцкім наратыве адрозніваецца ад Расіі? Так, ёсць. В России вельмі замалчивается история про власовцев. Просто... Сцяг, напрыклад, расійскі цяперашні сцяг, гэта ўласаўскі сцяг. Але пра гэта не хочуць гаварыць, бо гэта не ўкладваецца ў карціну света. А ў Беларусі, паколькі Лукашенко ў траўні 95-го года дасягнуў магчымасці памяняць дзяржаўную сімволіку і вярнуў такі
не савецкі варыянт дзяржаўнага сцяга, а адмяніў нацыянальны бел-чырвона-белы. І вось цяпер трэба было для дзяржаўнага апарата запляміць бел-чырвона-белы сцяг. І вось таму толькі узгадваецца тое, што была калабарацыя, калабаранты карысталіся гэтым сцягам. Хаця пераканаўчых доказаў таго, што гэта была нямецкая дзяржаўная палітыка на акупаваных тэрыторыях, не прадстаўлена. Ёсць сапраўды на тэрыторыі былі людзі, якія будавалі школы, была паліцыя, было шмат што было добрае, было кепскае. Напрыклад, з добрага тады дапусцілі магчымасць існавання рэлігіі, бо Савецкі Саюз забараняў хадзіць у царкву, і яны былі закрытыя, на акупаваныя тэрыторыі былі адкрытыя. І вось калі мы пачынаем не толькі чорна-белымі вачыма глядзець на гэтую гісторыю, не праз такія акуляры, а як яно ёсць, то мы бачым, што акупанты, канешне, не імкнуліся даць дабро акупаванай тэрыторыі, але яны не бачылі сэнсу забараняць тое, што людзям было патрэбна. Рабіце, што хаціце. Так, калі это нам не перашкаджае. А ці ўвогуле зараз у грамадстве, беларускім грамадстве, ці ёсць запыт на гістарычную праўду? І так і не. З аднаго боку, былі цэлыя хвалі, калі людзі імкнуліся нешта такое даведацца. Гэта першая хваля была такая заўважная падчас перабудовы. Потым была хваля беларускага адраджэння, калі людзі спрабавалі разабрацца, адкуль мы пайшлі, куды мы ідзем, хто мы такія. І ў 20-м годзе таксама людзі з невядома адкуль дасталі бел-чырвона-белыя сцягі. Ніхто не мог зразумець, адкуль все это взялося, але это взялося. Прычым это взялося не па закліках нейкіх канкрэтных людзей, людзі самі это прынеслі. Таму відавочна, што цікаўнасць была. І вот эти дваравыя сустрэчы, піццё гарбаты ў дварах, у тым ліку з гісторыкамі, з філосафамі, спевакамі і так далей, яны часта падымалі пытанні пра тое, што ёсць Беларусь, хто мы такія. Зараз, напэўна, ёсць пэўнае такое памяншэнне такой цікаўнасці, але это не значыць, што назаўжды. Ой, Паўлюк, дзякуй вялікі. З намі быў медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі. У вас ёсць, шаноўнае спадарства, яшчэ некалькі хвілінаў, каб адказаць на нашае пытанне сённяшняга дня. Што вы думаеце менавіта пра 9 мая, пра 9 траўня? Як вы ставіцеся? Ці увогуле гэта для вас свята? А мы пойдзем да Андрушы нашего. Ён пачытае каментары. Ну, што? Владимир Зеленскі учора падпісаў указ, у якім дазволіў правядзенне параду у Маскве. Але чалавек, які прыйшоў у наш чат, піша: Зеленский создал специальный указ о ненападении на парад на Красной площади. Москва Зеленского вынудила это сделать. Вот и пришли наконец. Ласка, дай нам провести парад на Чырвон. Это вынудили? Вынудили. Вось так, так. Асабіста для мяне таксама, ўжо не пытанне, але калі адзначаць 8-9, пішуць нам, што дата асабліва не грае ролі. Фактычна не адзначаць, а ўзгадваць ахвяраў можна фактычна і тады, і тады. Пішуць, што адзначалі б 8 траўня, але ў Беларусі пакуль устойлівая дата 9 траўня. Так здарылася, так адбылося. Кароткі каментар, который як бы апісвае, падугульняе все, што мы тут сказалі, што яны за спіной вайны прыкрываюць свае шкурныя інтарэсы. Усё зразумела. Шаноўнае спадарства, гэты эфір хацелася б завяршыць вось чым. 9 траўня. Гэта, безумоўна, пра памяць і павагу да подзвігу нашых бацькоў, нашых дзедоў. Гэта ніяк не пра можам паўтарыць. Гэта ніяк не пра дзеды ваявалі. Гэта не пра бедабесе, не пра ражаных тых самых. Таму ў гэты дзень вельмі хочацца сказаць вялікі дзякуй тым, хто бараніў нашую радзіму, нашую свабоду і бароніць іх цяпер на ўкраіне. Каб ніколі зноў. Так, дзякуй, вы глядзелі раніцу з Белсатам. Пабачымся заўтра.
стаяць браты плячо ў плячо. Рукі сівелага сварога варожаць над стальным мячом. І вось ужо гатова зброя, у цемры промнем меч засяў, і перад найсвяцейшым боем меч нарачоны быў Сяслаў. У шыхтах Пярунава полка меч трымае беларуская рука. Продкаў памяць абудзі наш край на бяду варожых акупанцкіх зграй. Рымне неба задрыжыць зямля, разам будзем Украіну вызваляць. Браце, меч трымай мацней у руках, бо лунае перамогі нашай сцяг. Трымаў той меч рукі сварожай, дружыннік полацкай зямлі. З ім беларускія харугвы на поле Грунвальда ішлі. Падворшай Константин Острожскі, пад Мілавідамі Кастусь трымалі моцна меч сварожы, ды баранілі Беларусь. У шыхтах Пярунава полка меч трымае беларуская рука. Продкаў памяць абудзі наш край на бяду варожых акупанцкіх зграй. Рымне неба задрыжыць зямля, разам будзем Украіну вызваляць. Браце, меч трымай мацней у руках, бо лунае перамогі нашай сцяг. У шыхтах Пярунава полка меч трымае беларуская рука. Продкаў памяць абудзі наш край на бяду варожых акупанцкіх зграй. Рымне неба задрыжыць зямля, разам будзем Украіну вызваляць. Браце, меч трымай мацней у руках, бо лунае перамогі нашай сцяг. Што зрабіла прапаганда з думкамі звычайных людзей? Конечно, не хотел бы никаких войн, это естественно. У нас есть чем ответить. Чаму людзі гэтак прагнуць зрабіцца гарматным мясам сваіх генералаў?